Прывітанне! Усім салют! Вы правильно зрабілі, што ўключылі добры ранак. Бо ў нашай праграме цікавая інфармацыя, шмат пытанняў, віктарыны і конкурсы. І галоўнае, вы атрымаеце цудоўны настрой на ўвесь дзень. А хто бачыў нашу Касю? Я яшчэ не, але лічу, што яна ўжо спяшаецца. А я так не думаю. Гэта чаму? Кася нешта задумала, а нам не сказала. Ты лічыш, яна так можа? Я ў гэтым упэўнены. Салют! Вы павінны мне дапамагчы. Касечка, а што здарылася? І чаму ты зноў спазнілася? У мяне вельмі важная прычына. Ведаем мы тваю прычыну. Спіш доўга. А вось і не. Яшчэ учора адна моя сяброўка папрасіла ёй дапамагчы. У яе малодшай сястрычкі дзень нараджэння, і сяброўка моя зусім не ведае, які падарунак ёй зрабіць. Гэта не такая складаная задача. І мне так здаецца. Сябры, у мяне да вас вялікая просьба. Што можа быць цудоўным падарункам для маленькай дзяўчынкі, якая збіраецца пайсці ў школу? І мы таксама падрыхтуем свае варыянты. Толькі давайце думаць і разам з тым мультфільм глядзець. Ну што, сябры, давайте дзяліцца, хто што прыдумаў наконт падарунка для маленькай дзяўчынкі. Сябры, якія ў вас варыянты? Так. Зразумела. Вось гэта вельмі цікавы варыянт. О, калі б мяне папрасілі прыдумаць падарунак для маленькага хлопчыка, было б прасцей. Нашы сябры прапанавалі шмат цікавых ідэй наконт падарунка. А у вас якія думкі, Настачка, Лесік, а? Дзяўчынкі любяць розных прынцэс і ўпрыгажэнні. Вось гэта і трэба падарыць. Зусім не арыгінальна. Гэта чаму? Мне здаецца, што ўсе госці менавіта іх і будуць дарыць. Тады прыдумай што-небудзь больш арыгінальнае, Касечка. Не, я сама у вас дапамогі папрасіла. Папрасіла, але нічога з маіх прапаноў не прымаеш. А што я магу зрабіць, калі ты нічога... Сябры, не сварыцеся, калі ласка, з самага ранку. Мне здаецца, я ведаю, што можна падарыць. Гавары хутчэй. У мяне ёсць сяброўка Ангеліна, а ў яе дзядуля, які ведае адказ на любое пытанне. Настачка, мне як мага хутчэй трэба сустрэцца з тваёй сяброўкай і яе дзядулям. Добра, яны з задавальненнем завітаюць да нас. Толькі у мяне да вас яшчэ адна просьба. Якая? Гавары хутчэй. Нават не ведаю, як аб гэтым папрасіць. Прасі, як умееш. Вы маглі б пайсці на некаторы час пагуляць, а? Вось яшчэ. Што ты выдумала, Кася? Ну, прабачце, але мне трэба пасакрэтнічаць наконт падарунка. Ну, калі ласка. Ну што, Лесік, выканаем просьбу Касі. Толькі калі яна потым раскажа, што параіць ёй ранішнія госці. Дзякуй, сябры мае, вы самыя лепшыя. Настачка, а давай мы з табой, пакуль Кася з гасцямі размаўляць будзе, даведаемся пра гісторыю падарункаў. Карысная справа. Потым усё раскажаце. А я падрыхтуюся да сустрэчы дарагіх гасцей. Толькі спачатку мы паглядзім мультфільм. Нашы гледачы яго ўжо зачакаліся. Канешне, канешне. Добрага ранку! Прывітанне, Кася. Прывітанне. Мы цябе добра ведаем, таму што кожную раніцу глядзім «Добры ранак». Ой, дзякую. А вас як завуць? Мяне завуць Прохарова Ангеліна. Я вучуся ў пачатковай школе нумар 6, горада Вялікі, 3 Б-класе. Цудоўна, а вас? А я дзядуля Ангеліны, Віктор Вікторович Кажура. Працую настаўнікам беларускай мовы і літаратуры у Вілейскай гімназіі нумар 2. Ой, як цудоўна, што вы да нас прыйшлі. Можа, падкажаце, якую кніжку падарыць маленькай дзяўчынцы на дзень нараджэння? Я ведаю одну такую. Гэта кніжка майго дзядулі. Маленькая азбука вялікай краіны. Гэта яна? Канешне. Ой. А ведаеш, Кася, калі Ангеліна яшчэ толькі-толькі пайшла у першы клас, мы вырашылі дапамагчы ёй вучыцца. І напісаў кнігу, якая называлася «Азбука у вершах і малюнках». Пісалася для таго, каб лягчэй было не толькі ангелінцы,
а і іншым дзеткам вучыць гэтую кнігу, вучыць азбуку, вучыць беларускія словы. Ангеліна, а напэўна табе і ў школе вершы дзядулі часта дапамагаюць? Канешне, дапамагаюць. Калі ў першым класе мы вывучалі азбуку, мне дзядулева кніга дапамагала вывучыць яе. Напрыклад, літара А. Абрыкосы, апельсины і чубаты ананас. Мы нясем да Ангеліны, што чакае ў госці нас. Ой, здорава! Не трэба ў розных кніжках шукаць. Звярнулася да дзядулі, і цудоўны беларускі верш гатовы, так? Канешне. А раскажыце, калі ласка, каму абавязкова трэба прачытаць вашу новую кніжку? У прысвячэнні да кнігі гаворыцца Ангеліне і Цімошку, унукам маім, а яшчэ усім маленькім беларусам і маленькім беларусачкам, каб яны ведалі, любілі, шанавалі нашу краіну і каб маглі гэтую любоў і захапленне перадаць і іншым дзеткам. Ой, якраз тое, што патрэбна для маёй маленькай сяброўкі. Я таксама уважліва прачытаю вашу кніжку, а потым зраблю невялікую віктарыну для гледачоў Добраранка. Дзякуй, Кася, за добрыя словы. Дзякуй за запрашэнне, за тое, што мы маглі расказаць дзеткам пра нашу Беларусь, паказаць яе. І мы спадзяемся, што тое, што мы зрабілі для наших дзетах, яно патрэбнае будзе і іншым. Дзякуй вялікі. І вам дзякуй, што вы прыйшлі. Ой, а не жадаеце разам са мной мультфільм паглядзець? З найвялікшым задавальненнем, правда? Конечно. Ау! Дзе вы? Можна заходзіць? Ну што, Кася, спадабалася табе моя сяброўка і яе дзядуля? Яшчэ як? І які падарунак для маленькай дзяўчынкі табе параілі зрабіць? Одну цікавую кніжку. Па ёй і вучыцца чытаць можна, і гісторыю самых звычайных рэчаў вывучаць, і нават гісторыю краіны. Вось, паслухайце, я вывучыла, пакуль вас чакала, урывак з гэтай кніжкі. З задавальненнем. Пралескі ўзбеглі на палянку, у карагоды сталі зранку, шчочкі сонцу падстаўляюць, сінім кветам расцвітаюць. Ух ты, вельмі прыгожы вершык. А з кніжкі вы яшчэ і ўсё пра пралескі даведаецеся, што яны адны з самых любімых нашых кветак, таму што іх з'яўленне на зямлі, як і шпакоў у небе, сімвалізуе надыход вясны. На Беларусі можа знайсці толькі 2 з 50 відаў гэтай расліны, а сустракаецца яна і ў Еўразіі, і ў Міжземнамор'і, і ў паўднёвай Афрыцы. Усё запомніла. Гэта ўсё ў адной кніжцы сабрана? Так, там яшчэ і прыгожыя малюнкі ёсць. І не трэба па ўсім інтэрнэце шукаць. Вось гэта падарунак. Класечка, падары мне, калі ласка, таксама такую кніжачку. Абавязкова! А табе, Лесік, падарыць? Мне першаму дамовіліся. Ой, хітранькія якія. Але добра, падару. Атрымліваецца, што кніга адзін з самых цудоўных падарункаў. Гэта так. А мы з Лесікам даведаліся, што традыцыя прыходзіць у дом з падарункамі ідзе яшчэ з вельмі даўніх часоў. А падарунак яшчэ называлі гасцінцам. Пэўна, гэта ад слова госць. Магчыма. А яшчэ ў даўніну вельмі цанілася тое, што было зроблена сваімі рукамі. Спечаныя пірагі, вышыты рушнік ці змайстраваная драўляная лыжка. А чаму б і мне не ўзгадаць старадаўнюю традыцыю і не зрабіць які-небудзь падарунак сваімі рукамі? Мы табе дапаможам. Толькі зробім гэта пасля заняткаў, таму што зараз час праверыць свае школьныя заплечнікі і адпраўляцца на урокі. Але заўтра зранку мы зноў сустрэнемся У нашым Добраранку! Да сустрэчы, сябры!